Сігнал аб узгаранні на тэрыторыі спартыўнага комплексу паступіў у абласное ўпраўленне МНС у ноч 6 на 7 лютага ў 2:21. Калі пажарныя выратавальнікі прыехалі на месца, першы паверх комплекса быў моцна задымлены. Узгаранне адбылося ў адным з памяшканняў для пераапранання спартсменаў. Пажар быў аператыўна лакалізаваны і ліквідаваны. Агнём знішчана 2 комплекты спартыўнай формы, пашкоджана яшчэ некалькі камплектаў, а таксама маёмасць у памяшканні, закопчаны сцены і столь. На момант пажару ў лядовым палацы знаходзіліся 3 супрацоўнікаў. Яны своечасова самастойна пакінулі будынак. Ніхто не пацярпеў. По предварительной информации, в раздевалке была оставлена включенной электротепловая пушка. В результате действия потока теплого воздуха вначале оплавилась, а потом загорелась спортивная форма. Пажар пашкодзіў не толькі маёмасць, але і сапсаваў настрой аматарам хакея. Сустрэча паміж ХК «Брэст» і наваполацкім хімікам, якая мусіла адбыцца сёння, перанесена. Дакладная дата матча пакуль невядома.